А мне ўсё лепей без цябе, працую, не гарую. Спакойна сілю не слабець, магу звярнуць гаруя. Бясплённа дзень не пры мяне, на мары не патрачу. Смяюся, калі смешна мне, а плачацца не плачу. Мне ўсё лепей без цябе. Жніво паспела ў часе. Ні тлум, ні трывог цяпер. І ні хвіліны шчасця.